Папірус. Перамога Баст. На пачатку Сокал Гор, бог святла, і Сет, бог зла, змагаліся за ўладу над Егіптам. Рада багоў вырашыла выгнаць Сета, а Гора зрабіць першым фараонам. Тысячы гадоў фараоны змянялі адзін аднаго. Але Сет планаваў адпомсціць. Ён зняволіў Гора, замкнуўшы яго ў магічным саркафагу ў глыбіні змрочнай піраміды Омбас. Пасля страты заступніцтва Гора Егіпет застаўся пакінуты на волю Сета і яго прыслужніка Акера. Багі выбралі Папіруса, маладога рыбака, каб ён знайшоў патаемную браму Омбаса, вызваліў Гора і вярнуў Егіпту мір. Пербаст. Свяшчэнны горад Баст, багіні Коткі. Як і кожны год, горад рыхтуецца аддаць даніну сваёй багіні-ахоўніцы, чароўнай у спакоі і жудаснай у гневе. Гэта ты, Папірус? А ты ці не тут? Рыхтуецца да цырымоніі ў гонар Баст. Ну так. Падрыхтоўка сама па сабе ўжо цырымонія. Вось і я гатовая. Так хутка? Вазьмі амулет, Тэці. Хай Баст абароніць цябе. Абароніць ад чаго, Ратафер? Не скажу дакладна. Але маю некаторыя прачуванні. Беражыце сябе. Бедная кацяня, не можа спусціцца. Папірус, дапамажы яму, калі ласка. Што? А чаму ты? Можа, яно і не хоча. Папірус, у Пербасце ўсе каты свяшчэнныя. Здымі яго, гэта загад дачкі фараона. Не буду выконваць кожны твой капрыз. Глядзі, які мілы, так перапужаўся. Паглядзі, які мілы. А я ледзь шыю не зламаў. Нельга раўнаваць да ката. Назаву цябе Акбака, бо ты такі жвавы і рухавы. Чорны меч Сета, рыхтуйся ударыць. О, Сет, гаспадар Омбаса, узрадуйся! Свята Баст стане канцом тваіх ворагаў і пачаткам тваёй эры. У імя майго бацькі, гаспадара дзвюх краін, абвяшчаю пачатак свята Баст. Хай працэсія пройдзе па горадзе нашых боскіх дабрадзеяў. Хадзем, Тэці, досыць афіцыёзу. Давай павесялімся. О,
ось і ганаровий гость. Здається, тут не до мяне. Хадзем, Акбака. Далучымся да парада. Не знаю чаму, але наш рыбак сёння ныцік. Мумію, хутка! Вялікія багі! Ах ты, дурань! Нельга кранаць, яна свяшчэнная! Что такое? Давайте! Хутчэй! Чаго вы чакаеце, гэта проста кот! Гэта багіня Баст! Знак ейнага гневу! Бойцеся майго гневу, вырадкі! Бярыце мумію і хадзем! Дзіўна, быццам адчуваю пераслед. Папірус, ты ідзеш? Ага. Што з табой? О, Гор, гэтыя каты пачынаюць мяне бянтэжыць. Я хапаю прынцэсу, хлопец твой! Што такое, Акбака? Гей, ты куды? Вяртайся, Акбака! Теці! Зараз! Пачакай! Теці! Теці? Теці? Ну, Акбака, напужаўся? А зараз ти пойдеш со мной. Хто ты? Ты пагражаеш прынцэсе Тэці, дачцэ фараона? Менавіта, прынцэса, я не хочу табе шкодзіць, просто хадзем. Тэці, ты чуеш мяне? Не! Сюды, прынцэса. Прэч адсюль! Дурны кот! А ты ідзеш со мной! Нарэшце, хутка, заходзьце! Тэці! Тэці! Вох, прабачце, я памыліўся. О, гаспада Ромбаса, мой план спрацаваў! Інструмент тваёй перамогі ў нашых руках! Тэці, як мне знайсці цябе? Акбака, чаго табе? Ісці за табою? Ты ведаеш, дзе Тэці? Гей, пачакай, у мяне толькі 2 нагі. Куды ты вядзеш мяне?
Теці! Що здарилося? Я маю прачуванні. Беражыце сябе. Шкада, што каты не размаўляюць. Добра, ўжо іду. О, Гор, гэта каціная змова. Хто б ты ні быў, сцеражыся гневу фараона. На жаль, прынцэса. Праўленне твайго бацькі Мерыан-Ра сёння скончыцца. Ты з глузду з'ехаў, але я ведаю твой голас. Пакажы мне свой твар. Вядома, прынцэса Тэці. Шэпшэска! Што ты тут робіш? Пляцеш змовы супраць Егіпта нават пасля пакарання? Гэтым разам цябе пакараюць самі багі. Годзе! Памыляешся, прынцэса. Гэта твайго бацьку багі пакараюць. Праз цябе. Так прагнеш улады, што страціў розум, Шэпшэска. Пастмірная багіня пакуль не ўпадае ў гнеў. Шэпшэска, ты... Здавайся, прынцэса, пакарыся чарам. Вось. Бяры чорны меч Сета. Наклікай гнеў Баст. Хай лютасць багіні прынясе перамогу гаспадару Омбаса. Нельга проста зайсці. Ёсць прапановы. О, не, я не збіраюся зноў цябе здымаць. Выдатна, Акбака. Я цябе зразумеў. Вядома, катам прасцей. Чаго не зробіш дзеля прынцэсы? Каціная мумія? Навошта? Час надышоў, прынцэса. Шэпшэска! Тэці! Лёс Егіпта ў тваіх руках. Што б я рабіў без цябе, Акбака? Хай здзейсніцца апаганенне, і лютасць Баст падзе на фараона. Не! Папірус! Не рабі гэтага, Тэці! Забі яго, я загадваю! Тэці, паслухай мяне! Я не хачу біцца з табой, Тэці! Бескарысна, рыбачок. Прынцэса слухае толькі мяне. Помніш, ты дачка фараона. Не звяртай увагі на селяніна. Забі яго. Ты дачка фараона. Не! Правільна, бій, прынцэса. Дзеля вялікай багіні Небу успомні! Гэта я, Папірус, твой сябар! Папірус? Давай, Тэці! Досыць! Не ведаю. Апусці меч, Тэці! Бій! Выконвай загады! Папірус! Тэці,
Тети! Проклинаю тебя! Тети, откажи! Вось твой амулет. Я доставлю тебе ратаферу. Не бойся, Тети. Ти так лічиш? Яго лячэнне выратуе цябе. Варта! Варта! Схапіть яго! Вялікія багі, адкуль усе гэтыя каты? Гэта Баст! Баст гневаецца на нас! Ратуйте! Сет, гаспадар Омбаса, покажи свою моц! О, Сет! Хай полымя Сета пронесется по Пербасте! На жаль, прачуванні не падманулі. Час дзейнічаць. Не думай, что перамог, Папірус. І ты, Шепшеска, не святкуй перамогу! Наивный дурань. Паспрабуй перажыць магію Шепшескі. Стой, Шепшеска! Ізноў прага ўлады асляпіла цябе. Здавайся ў імя фараона. Гэтым мяне не напужаць, ратафер. С фараонам ужо скончана. О, Сет! Разатры сваіх ворагаў у пыл! О, не! О, Гор! Я полымя Сета, Папірус. Полымя, што прынясе перамогу гаспадару Омбаса. Вялікія багі, ратафер, што рабіць? Не здавайся, Папірус. Толькі меч Гора здольны супрацьстаяць агню Сета. Ясна. Дзякуй табе, ратафер. У імя багоў вяртайся да нас, Теці. Ты ёй не дапаможаш, ратафер. Мірыан-Ра, ягоны род ужо загубленыя. Будь мужнай. Ратафер? Ой, Зіда! Ратафер, трэба выбірацца! Не, Теці. Толькі аб'яднаўшы нашы сілы, мы выберемся з гэтай пасткі. Але... Папірус! Папірус! Папірус вядзе ўласную бойку. Сядь каля мяне. О, полымя Сета! Покажи свою моц! Палі! Скончым з гэтым. О, Сет, хай ударыць твой чорны меч. Атрымалася, ратафер! Папірус! Папірус, не! Малю, ратафер, дапамажы яму! О, Баст! Дай Папірусу твою сілу і знішчы тых, хто сапсаваў тваё свята!
ім'я Сета, я викликаю тебе. Я готовый, Папирус. Я готовий перемогти тебе з этого почвара. Баст, дай мне свои эмоции, гнев. Папирус! Не бойся, Теті. Папірус перемог. Проклен на вас! Баст! Ти збирався використати мою лютость супраць фараона і Єгипта. Не! Злітуйся, богиня! Я быў пад уплывам Сета! Тады разом з Сетом стережитеся моего гневу! Стережитеся моего гневу! Стережитеся моего гневу! Баст! Не! Не! Папирус! Откажи мне, усё скончылася. Теті? Я тут такое прысніў. А што здарылася? Ну, амаль нічога. Ты выратаваў мяне, Папирус, мяне і Егіпет. Ау, і ўсё? Шкада, што я нічога не помню. Ты такая задуменная. Гадаю, куды падзеўся Акбака. Ён проста знік. Гэта ён! Акбака! Я пэўная, гэта быў ён, але навошта хавацца? Як і багі, каты маюць таямніцы, што не датычацца людзей. Прынцэса мае для цябе нечаканку. О, Папирус, як міла з твайго боку. Думаеш, смешна? Але там Акбака! Здымі яго, калі ласка! О, не, цяпер не буду. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц. Аўтар перакладу Ксенія Капіца. Рэдактар тэксту Леў Глушыцкі.